Гісторыя гэтага мястэчка звязана найперш з распаўсюджваннем уніяцтва на тэрыторыі Рэчы Паспалітай. У 1613 годзе Язэп Руцкі, уніяцкі царкоўны дзеяч, мітрапаліт Язэп IV, пісьменнік, палеміст, філосаф, педагог, тэолаг, паспрыяў адкрыццю некалькіх устаноў адукацыі, у тым ліку пачатковай школы для манахаў і святароў у баронах. На мяжы 16-17 стагоддзяў у баронах пачалі будаваць драўляны касцёл, які згарэў яшчэ незавершаным, і да канца 17 стагоддзя тут не было іншых культавых збудаванняў. А ў 1692 годзе намаганнямі ксяндза Мікалая Післяка была закладзена уніяцкая царква ў гонар з'яўлення Дзевы Марыі і заснаваны манастыр. У 1700 годзе з мястэчка Вішнева разам з маёмасцю і настаўнікам сюды была пераведзена базылянская школа. Таксама базыляны прывезлі з сабой цудадзейны абраз Маці Божай і пачалі будаваць мураваную царкву. Мураваную царкву пасля некалькіх няўдалых спроб збудавалі толькі ў 1747-1753 гадах паводле праекта архітэктара Аляксандра Асікевіча. Дзеля афармлення інтэр'еру, якое працягвалася да 1770 года, базыляны запрашалі найлепшых майстроў з Вільні і Менска. У 1778-1793 гадах быў збудаваны мураваны манастырскі корпус, што дайшоў да нашых дзён і цяпер у заняпадзе. Па трэцім падзеле Рэчы Паспалітай, калі бароны аказаліся ў складзе расійскай імперыі, царква і манастыр працягвалі дзейнічаць. У 19 стагоддзі базылянская школа стала знакамітай дзякуючы сваім выхаванцам, сярод якіх былі вядомыя пісьменнікі, сябры Адама Міцкевіча, Антоні Эдвард Адынец і Ігнат Ходзька. У 1833 годзе расійскія ўлады гвалтоўна адабралі царкву і манастыр і перадалі ўрадаваму сіноду Расійскай імперыі. Таму з 1845 года у манастыры размяшчалася духоўная вучэльня. 22 верасня 1881 года царкву пераасвяцілі пад тытулам Пакрова Багародзіцы. Пазней для русіфікацыі колішняга Вялікага княства Літоўскага акупацыйныя ўлады адкрылі тут царкоўна-прыходскую школу. Згодна з трэцяй устаўной граматай БНР ад 25 сакавіка 1918 года бароны абвяшчаліся часткай Беларускай Народнай Рэспублікі. А ўжо 1 студзеня 1919 года у адпаведнасці з пастановай першага з'езда бальшавікоў Беларусі яны ўвайшлі ў склад Беларускай ССР, але ў выніку, паводле Рыжскай мірнай дамовы, бароны аказаліся пад Польшчай. У 1920-1922 гадах у былым манастыры дзейнічала беларуская настаўніцкая семінарыя, дырэктарам якой быў вядомы дзеяч нацыянальна-вызваленчага руху Сымон Рак Міхайлоўскі. У 1922 годзе улады міжваеннай Польскай рэспублікі пераасвяцілі царкву пад касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла. Касцёл уяўляе сабою трохнефную базіліку з кампактавым каталіконам і выцягнутай алтарнай апсідай. З вуглоў бакавых нефаў узвышаюцца адносна невялікія чацверыковыя вежы, дыяганальны разварот якіх надае ўсяму фасаду хвалістую прасторавую структуру. Адна з вежаў мае тэлескапічную трох'ярусную будову. Завяршэнне другой не захавалася або ўвогуле не існавала. Побач з ёй, праз браму, асобна стаіць дзвюх'ярусная вежа-званіца. У сярэдзіне цэнтральны неф. Апсіда і сакрыстыі перакрываюцца цыліндрычнымі скляпеннямі з распалубкамі. Бакавыя нефы крыжовымі. Завяршае магутную перспектыву інтэр'еру алтар. Над ім 4 скульптуры арханёлаў. У інтэр'еры 7 высокамастацкіх разьбяных алтароў. Славуты абраз Маці Божай Барунскай. Побач з касцёлам месціцца капліца, скразная вежа з 4 лучковымі прасветамі. Яна завяршаецца невялікай дзвюх'яруснай цыліндрычнай вежачкай з крыжам і аздабляецца скульптурай Хрыста. Капліца абнесена мураванай агароджай з брамкай. У гэтай студэнцкай капліцы, паводле мемуараў Ігната Ходзькі,
Захоўвалася школьная харугва, на якой на белым атласе з аднаго боку быў вышыты абраз Маці Божай, апякункі школы, з другога сноп збожжа, эмблема плёну навук, якую вучні тлумачылі па-свойму. Вучыся, асёл, добра, будзеш мець хлеб.